Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. У Выбаргу прайшоў фестываль «Акно ў Еўропу». На гэтым фестывале быў прадстаўлены фільм публіцыста, пісьменніка, рэжысёра Уладзіміра Казлова. Фільм называецца «Як мы захочам». Спадар Уладзімір, беларус па паходжанні, нарадзіўся ў Мінску, зараз жыве і працуе ў Расіі. Як прайшоў гэты фестываль, як прынялі фільм Уладзіміра Казлова, мы сёння і пагаворым з самім рэжысёрам праз скайп. Добрый дзень, спадар Уладзімір. Спадар Уладзімір, ці чуеце вы нас? Да, чую. Вітаю, а вы мяне? Да, выдатна. Спадар Уладзімір, я чытаў у Фейсбуку вашу рэакцыю на тое, як прынялі ваш фільм і крытыкі, журы і гледачы, і не вельмі такі добры быў прыём. На ваш погляд, з чым гэта звязана? Гэта было нешта, што я мог чакаць ад гэтага фестывалю, ад гэтага журы і ад гэтых крытыкаў. Таму што фільм ён вельмі нефарматны, фільм вельмі непаліткарэктны. Гэта такое панк-кіно, для якога у Расіі няма ніякага кантэкста. І гэта вельмі жорсткі фільм. Ён для тых, хто не для тых, хто глядзіць тыповыя галівудскія фільмы. Не, гэта фільм, у якім ёсць шок, у якім ёсць правакацыя, і таму, напэўна, гэта рэакцыя была прадказуема. Але я, канешне, я васпрыяў гэта трохі эмацыянальна, але калі ў гэтага фільма была мэта шакаваць гледача і падштурхнуць гледача к думкам, к нейкім эмоцыям, то гэта атрымалася. Скажите, ласка, вот все ж таки вы беларус. Жывеце ў Маскве, здымаеце зараз фільмы, што папярэдні ваш фільм «Анамія», што гэты фільм «Як мы захочам», фільм пра Расію, пра расіян, пра будні. Першы названы мной фільм «Анамія» такі больш палітычны, зараз такой фільм таксама палітычны, але больш такі сацыяльна злабадзённы. А можа вы просто не зразумелі до конца, як это кажуць, рускую душу, і таму рускі чалавек не прымае ваш фільм, дзе не раскрытая ягоная душа? Руская душа — гэта міф. Гэта міф, у які я навогул не веру. І таксама гэта, я бы не сказаў, што гэта фільм і таксама «Анамія», што гэта фільмы пра Расію. Гэта фільмы, у якія я хацеў улажыць нейкі глобальны месседж. Напрыклад, фільм «Як мы захочам» — гэта чалавек сопрыкасаецца з уладай навогул. Гэта можа быць у Расіі, гэта можа быць у Беларусі, гэта можа быць у нейкай іншай краіне. Гэта быў мой месседж. Але фільм — гэта фільм. Калі фільм не падабаецца, месседж гэты не счытываецца. Так яно працуе, але я спадзяюся, што людзі, гледачы, якім фільм не спадабаўся, якія выйшлі з гэтага фільма, што нешта
паўплывае на іх, нешта будзе нейкай правакацыяй і падштурхне іх к думкам. Я спадзяюся на это. Гэта была мэта. Скажите, вот все ж таки, як вы лічыце, ну гэта конечно такое, як кажуць, а як бы там было, як кажуць, так варыяцыі, але тым не менш, вот калі б вы знялі фільм гэты ж с таким же самым сюжэтам, але галоўная гераіня была беларуская дзяўчына, гэта была не расійская паліцыя, а беларуская міліцыя, гэта была беларуская улада, сутыкненне беларускага чалавека с беларускай уладай, як бы беларусы успрынялі той же самы фільм, але пра беларускую рэчаіснасць? Гэта магла быць троху іншая рэакцыя, таму што, па-першае, у Расіі ёсць кінаіндустрыя, у якую ўваходзяць і тыя людзі, хто быў у журы, і крытыкі. Гэта яны складаюць індустрыю, кінафабрыку, калі можна так сказаць. І яны не хочуць прымаць тое, што не з'яўляецца часткай гэтай індустрыі. У Беларусі, як я ведаю, сітуацыя трохі іншая, таму што кінаіндустрыя гэта Беларусьфільм і больш нічога. І існуюць незалежныя фільмейкеры, якія нешта робяць. І таму ўсё, што яны робяць, можа вызваць больш цікавасці, і на гэта глядзелі расказаць у гэтым фільме. Яна універсальная. Гэта не гісторыя пра расійскую паліцыю і расійскіх хлопцаў і дзяўчын. Гэта гісторыя пра тое, што можа здарыцца з кожным у той або іншай краіне. Рэакцыя яна больш звязана з тым, як працуе індустрыя і што робіцца ў індустрыі. Гэта маё разуменне гэтай сітуацыі. І ўсё ж такі, вот тое, што расійскія гледачы, ну так холодна, назовём это так, прынялі гэты фільм. Прычына ў тым, што гэта такі панк-кіно, як вы сказалі, артхаус такі, фільм не паліткарэктны, ці таму, што расійскаму гледачу зараз вот трэба там «Брат 2», «Менты», там яшчэ што-небудзь такія вот такія фільмы, а больш сур'ёзна, якое прымушае задумацца, не патрэбнае. У чым ўсё ж такі прычына? Гэта нешта больш сітуацыя шмат тыпаў гледачоў. Гледачы, якія глядзяць толькі голлівудскае кіно, для іх гэта навогул нешта неразумелае. Гледачы, якія глядзяць артхаус, нешта заумнае, нешта такое, якое зроблена па нейкіх артхаусных мадэлях. Гэта таксама, гэта другі тып гледача. І наш фільм, ён не для тых і не для іншых. Гэта у якім-то сэнсе гэта фільм, які мы рабілі таму, што мы разумелі. Гэта то, што мы павінны сказаць у гэты момент. Гэта то, што вельмі важна для нас у гэты час. А ўжо што здарыцца з фільмам, як яго у вас прыме глядач, мы
мы не думалі пра гэта, мы думалі пра тое, як зрабіць фільм, таму што гэта было вельмі складана. У нас не было грошай, у нас не было былі арганізацыйныя праблемы. Таму мяне не так ужо хвалюе, які глядач што ўбачыў або не ўбачыў у фільме. Я ведаю, што ёсць гледачы, якія сказалі, можа гэта фільм не дуже добра зроблены, але ён аб тым, аб чым сёння трэба гаварыць. Гэта была тая рэакцыя, якая была, напэўна, больш прыемна для мяне. І я такое чуў. Вот любяць казаць пра тое, што там спорт па-за мастацтва, спорт па-за палітыкай, музыка па-за палітыкай, мастацтва па-за палітыкай. У дадзеным выпадку вы не па-за палітыкай. Ці можа хто-небудзь тады сказаць, калі тут палітыка ёсць, то гэта ўжо не мастацтва? Тут не шмат палітыкі. Мы спрабавалі глядзець трохі больш шырока. Палітыка толькі частка таго, што з чым мы і таксама героі гэтага фільма сутыкаюцца. Тое, што робіцца з імі, гэта жыццё ў больш шырокім сэнсу. Палітыка толькі частка яго, але я не згоден, што кіно павінна быць па-за палітыкай. У той сітуацыі, якая сёння ў Расіі, нельга заставацца па-за палітыкай. Гэта немагчыма. Ты спрабуеш расказаць гісторыю, і у тым або ў іншым сэнсе палітыка будзе там. Калі не будзе, гэта ўжо нешта іншае, гэта ўжо кіно, якое фінансуецца Міністэрствам культуры. Тыя фільмы могуць быць па-за палітыкай і павінны быць, таму што тое кіно павінна быць вельмі безопаснай, каб не тачыць нейкіх тэмаў, о якіх Міністэрства культуры не хоча, каб фільмейкеры гаварылі. Нягледзячы на тое, што наўрад ці ваш фільм будзе там у шырокім пракаце, што яго пакажуць па федэральных тэлеканалах, ці не думаеце вы, што пайшоў розгалас, што ёсць такая стужка, дзе ў прынцыпе ёсць, можа быць, крытыка улады ці крытыка таго, як улада ставіцца да шараговага чалавека, ці не думаеце вы, што это будзе мець для вас нейкія непажаданыя наступствы, што улады, в дадзеным выпадку расійскія, захочуць нейкім чынам адпомсціць? Я не ведаю, гэта складанае пытанне. Я гатоў да ўсяго, але я разумею, што паколькі гэта вельмі невялікі фільм, які не будзе ў шырокім пракаце, які не будзе ні ў якім упадку на федэральных каналах. Я думаю, што улады яго могуць просто не замеціць, таму што гэта не нешта вельмі невялікае. Але я гатоў да ўсяго. Калі ўсё ж такі падобныя фільмы, можа быць, больш прымальна ставіліся б да іх беларусы, ці не думалі б вы вярнуцца на радзіму і тут працягнуць сваю творчасць?
Гэта цікава, і у мяне ёсць беларускі праект, які зараз у працэсе дэвелапмента. Гэта экранізацыя майго рамана 1986, дзеянне якога адбываецца ў Беларусі ў гэтым самым годзе. І я спадзяюся, што гэты праект будзе рэалізованы Беларусі, таму што гэта вельмі беларускі праект, і рабіць яго ў Расіі не мае ніякага сэнсу. Вось таму гэта тое, што можа адбыцца і што, я спадзяюся, адбудзецца. Вы усе свае фільмы такія здымалі з такім вельмі мікраскапічным бюджэтам, там 150 тысяч рублёў расійскіх, там 200 тысяч, а першыя фільмы свае яшчэ меншы бюджэт. Вот каб сняць гэты фільм, пра які вы зараз сказалі, беларускі фільм, колькі грошай вам спатрэбіцца? Гэта не пытанне, на якое можна адказаць нейкай сумай грошай. Тэхналогіі зараз такія, што фільм можна здымаць за вельмі невялікія грошы. І я не прадюсер у тым сэнсе, што я не мог бы зараз назваць лічбу, але я разумею, што гэта была бы лічба ў разы меншая, чым тое, што траціць Беларусьфільм на сваі праекты. Калі беларусы здымаюць фільмы, яны любяць запрасіць у якасці галоўнага героя расійскага актора. У вашым выпадку вот з гэтым фільмам 1986 вы ўжо думалі, хто можа быць галоўнымі акторамі? Ужо зроблен тизер гэтага фільма, ён існуе, і ў гэтым тизеры гралі беларускія акцёры. Калі ўсё адбудзецца, калі ўсё будзе добра, гэта будзе беларускі праект у поўным сэнсе, з беларускімі акторамі, з беларускім аператарам. Гэта моя мэта. Ніякіх расійскіх актораў не будзе, таму што для гэтага фільма гэта не патрэбна. Беларускія акторы, ну ўсё ж таки размова ідзе пра прафесійных актораў, там можа быць там з купалаўскага тэатра, ці аматары. Хто это? Імя можаце? Гэта будуць прафесійныя акторы, і у тым тызеры, пра які я казаў, гралі прафесійныя беларускія акторы. Добра, дзякуй вялікі. Поспехаў. Я спадзяюся, што такая рэакцыя журы фестываля «Акно ў Еўропу», такое шматзначная назва, і гледачоў, якія вот так вот сыходзілі з вашага фільма «Як мы захочам», не расчаруе вас у рэжысёрскай прафесіі, будзеце працягваць надалей. Не расчаруе. Я працягваю. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Да сустрэчы. Я нагадаю, што мы па скайпу размаўлялі з рэжысёрам Уладзімірам Казловым. Слухайце Еўрарадыё.